Слава Ісусу Христу! Сьогодні зустрічаємося у Євангелії з двома категоріями немощних людей – сліпі і німі. Тобто в нашому житті після смерті найгорша річ, яка може з нами здаритися, це людей. Это что? Что? Ну, после смерти наступное, что где такое реально, чего бы не хотелось иметь. Пекло понравится, что? Ну, это же горжа смерть. Чистая. Тут, в этом свете, при житті. Так, бо помирають люди вже з хворобою. Ось. У гэтым житті ми найменш хочемо смерті, а після смерті найменш хочемо захворіти. Ось, пекло – це вже зовсім інша категорія. Про пекло так само сьогодні знову про поговори. Ось, смерть і хвороба – це те, від чого люди хотіли б відійти, але не можуть. І вони настільки зв'язані з нашим життям, з нашим існуванням, смерть і хвороба, що ми їх сприймаємо як даність, як те, від чого, ну, як норму навіть просто. Тобто нікого не викликає здивлення, коли некому там заболіти горло або голова, правда? Звичайна справа, таблетку випив, або який там пополоскав, по інгаляцію зробив, полічився і далі здоровий. І навіть люди звикають з тяжкими хворобами. Коли ніхто тяжко захворіє, спочатку може бути який бунт, але чоловік може змиритися навіть з якою тяжкою хворобою, яка довго триває. Ті своєї, ті родного, люди з цим живуть. Але наше нежадання гэта мець, воно свідчить про некий інший порядок. Бо наше жадання, яке походить з сутності чоловіка, свідчить про те, що ми не для гэтага були створені. Не створені були люди хворіти і помирати. Але покольки смерть і хвороби, які з'являються складовою часткою нашої тілесності, увійшли твердо в наше життя, для того, щоб показати нам некую правду, чому так є. Бог використовує у своїм об'явленні моральний закон, який з'являється настільки ж природним для нас, як і наше здоров'я. Чоловіку тяжко про свої хвороби зрозуміти їх причину. Ми можемо навіть нарекати на Бога. Чому ти, Боже, це допускаєш, або чому ми хворіємо? І ось у цьому випадку чоловіку трохи тяжко зрозуміти причину. Тобто у моральній сфері причину нам зрозуміти легче. Бог об'являє нам заповіді і говорить, яка є природа нашого морального або духовного життя. Коли ми ці правила або заповіді Божі порушаємо, ми досвідчуємо гріх у його наступстві. І ми можемо зрозуміти, так, визнати, що коли я грошу, то це не Бог мене вводить у гріх, правда? Коли чоловік робить некое зло, хлусить, б'є некого, краде, ось, хто це? Його заставляє Бог його це робити? Хто? Було у вас коли-небудь відчування, коли ви грошили, що це Бог вас заставляє, примушає грошити? У нас може бути відчування, що Бог нам досилає хворобу. Але рідко, коли у когось з'явиться така дивна думка, що Бог мене примусив згрошити. Може бути часто некое таке психічне відхилення, але говорю про норму. Чоловік грошить сам. Ось ця хвороба і смерть, яка в виніку наступає в нашому житті, це те, що так само походить з нашого гріху, з того, що чоловік відходить від Бога, від того порядку, для якого ми були створені. Сьогодні до Христа підходять двоє сліпих. Чому вони до нього підходять? Чому вони кричать і йдуть за ним? Бо вони хочуть оселення. Коли б вони були зрачі, це йшли б вони за ним. Навряд чи. Ось це сліпих – це один з прикладів, з множства прикладів. І у Євангелії некая частка этого множества прикладів адлюстровується.
чалавек пачынае шукаць Бога, калі адчувае некую праблему ў сваім жыцці. Калі чалавек праблему не адчувае, адразу Бог становіцца малапатрэбным. Вельмі рэдка, і гэта ўжо мова пра святых, калі чалавек можа проста так быць верным Богу без ніякіх стымулаў. І вось Бог, які хоча нас збавіць, хоча прывесці нас не проста да нейкага такого комфортнага існавання, комфортнага жыцця, але хоча прывесці нас да жыцця вечнага, туды, у той свет, дзе няма ні болі, ні суму, ні плачу, але жыццё бясконцае. Вось Ён выходзіць нам насустрач у рэчах гэтага свету, у тым ліку у хваробах і смерці. Фактычна, гэтыя рэчы у духоўным плане з'яўляюцца для нас падарункам Бога. Бо ўжо на пачатку сказалі, горш за ўсё ёсць пекла. А што такое пекла? Пекла гэта не там, дзе што Бог будзе нас мучыць, так, у пекле. А грэшнікі не любілі мяне, не слухалі, бо зараз я вам пакажу, вечнасць будзеце мучыцца. Ясна, гэта не пекла, гэта абсурд. Пекла гэта проста месца, дзе няма Бога. Вось у гэтым свеце Бог ёсць, але не ў поўні. І мы можам дасведчваць у сваім жыцці, калі ёсць Бог, калі Бога няма. Можам дасведчыць адзін Бог і другі Бог. Тут ёсць нейкая надзея яшчэ, ёсць нейкая сустрэча з Богом. Але калі мы трапім у свет, дзе Бога няма, вось гэта трагедыя поўная. Гэтую трагедыю найлепш разумее Бог, які нас стварыў, які хоча прывесці нас да такога выкарыстання свабоды, якую нам падараваў, якое прывядзе да нашага збаўлення. Менавіта таму, што мы патрабавалі збаўлення, Бог нам даў збавіцеля. Бо сам чалавек, як показала гісторыя Старога Запавета, гісторыя збаўлення, не можа прыйсці до того парадку, да якога Бог нас запрашае, для якога Бог нас стварыў. Вось гэта збаўленне пачынаецца з таго, што чалавек пачынае разумець сваю праблему, што вось я хваравіты, смяротны і грэшны. І калі мы гэту правду прымаем, то нам адразу адкрываецца сцежка, добрая дарога, якая вядзе у добры свет. Нават маскі на тварах сведчаць пра гэтую ж праўду. Апошнія гады быў прямо психоз людской всемогутнасці. Некая такая психіатрыя поўная. Па ўсім свеце просто не глобально рос і рос гэты градус чалавечай самаўпэўненасці. Наколькі мы всемогутныя, мы ўсё можам. Так, Бог нам не трэба, рэлігію адмяніць, са школ выкінуць, маральны закон скасаваць, чалавек уладаў усяго, мы сабе што вырашым, то і зробім. І раз вот прыходзіць маленькая, тое, што ў паветры не бачна рэч, і уся людская всемогутнасць сыплецца, як пясочны замак. І няма той всемогутнасці. Але проці часу нас зноў аднуюць. Прыдумаць нейкую вакцыну, і зноў пачне нарастаць гэты вал людской самаўпэўненасці. Але мова не пра нейкі кантэкст усеагульны, бо Бог не збаўляе натоўп, не збаўляе нейкую масу. Бог збаўляе чалавека, кожнага. І Христос у кожнаму моманце ацалення сустракаецца не з нейкай катэгорыяй хворых людзей, але сустракаецца менавіта з тымі асобамі, якія да яго звяртаюцца. І сёння, калі гэтыя сляпыя ідуць за ім крычаць, на іх не звяртае ўвагі, яны прыходзяць у дом, ён кажа, што хочаце і ці верыце. Кажа, па веры вашай няхай вам будзе. Не кажа, як некаторым, ацаліцеся, але сёння кажа, па веры вашай няхай будзе. Вось менавіта нашае жыццё пакліканае і Божым провідам скіравана на тое, каб прыводзіць нас да веры і надзеі. Наступным Христос абсаляе нямога, з якога выганяе дэмана. І вось тут добры прыклад пра механізм таго, як Бог нам дапамагае. Ён выгнаў дэмана, чалавек перастаў быць нямым, адныя людзі здзівіліся, захапіліся і кажуць, ніколі такога не было,
але вось тыя самаўпэўненыя у сабе фарысеі, это катэгорія людзей просто не абавязкова фарысеі, а любая катэгорія самаўпэўненых людзей, якія вераць у сябе, толькі ў сябе, мне больш нікога не трэба. І Богу я ласку зраблю, калі ему нешта дапамагу. Бог атрымае ад мяне такі прывілей, што я стану на яго бок, і ён нехай цешыцца, што я в яго веру. Ласку такой Богу раблю. Вось такія людзі як успрымаюць тое, што зрабіў Христос, які для іх невыгадны, які іхную самаўпэўненасць просто перакрэслівае кардынальна, радыкальна і пастаянна. Яны не могуць вызнаць, што гэта нейкі праведнік, што ён таксама з боку Бога і Бога прадстаўляе. Яны кажуць, што ён выганяе дэмонаў сілаю князя дэмонскага. Што гэта азначае? Што это за сіла князя дэмонскага? Это загадка. Догадайце яе. Припущение. Евангелие нам отгадку не говорит, але есть такое цалком правдоподобное припущение. Что это за сила демонская? Какой силой демонской можно выгонять демонов? Магия, черная ці белая? Ці что? Демонская, черная какая-нибудь, черная кафис какие-нибудь, да? Ці что? Проклёны, какая, что за сила демонская? Сила демонская – это просто речь вельми. Як Христос дьявол называє сатану? Ён хто? Спокусник. Ён хлус і батько хлусні. Выгонять силой демонской означає просто робить имитацию, постановку. Приходить нінямы, бу-бу-бу-бу, а потім який-небудь махляр каже: абракадабра, я тебе обсаляю. Я думаю, ой, який суд, я почав говорити. Ось це сила демонська. Коли людей вводять у зман різними маніпуляціями і махінаціями. Бо дьявол батька хлусні, хлус і батька хлусні. І про часи Антихриста, Антихрист це не є сатана, а є слуга сатани, представник дьявола серед людей. Ось, коли ён уводзіў силу, то менавіта яго сила таксама будзе праяўляцца у тым, што ён будзе вводзіць у зман людзей, будзе рабіць цуды, але гэтыя цуды будуць проста фокусамі. Ось у гэтым розніца паміж тым, што робіць Христос, і паміж тым, што робіць дьявол. Нема ў ім ніякай магіі, сілы, нейкай надзвычайнай чароўнай, а звычайнай маніпуляцыі і фокусы. Ось фарысеі абвінавачваюць Христа, што ён хлус, что он просто подманывает людей, не выгоняя демона, але робить, показывая фокус и схиляя толку до себе, ловить хайп, скажем так, сучасной мовой. И это есть грех супротив Святого Духа, когда мы не верим у деяния ласки Божией. Можно быть верующим, верить у Бога, але не верить у деяния Его ласки. Есть 5 проявлений гэтых грахоў супраць Святого Духа, але усе зводзяцца до того, што чалавек будзе рацыяналізаваць сваю веру. Так, калі акумуляваць усе розныя варыянты, так паўсядзённа гэта будзе выглядаць, што вось я над сабой павінен працаваць, калі ёсць нешта ў мне дрэннае, значыць я мала над сабой працую, а калі я над собой працую, нічого не вдається, то нехай так і будь, Бог не собі потім там хай, що хоче, то і робить зі мною. Усе крутиться навколо мене. Я повинен працювати, не допрацьовую, бо я не можу, нехай Бог потім мене помилує, пробачить, бо я такі особи. Але нема мови про те співпрацівництва, як у випадку зі сліпими було. Не вони оцелилися, а вилічилися. І не Христос їм сказав: уладою моєю даю вам оцелення. Але гэта было супрацоўніцтва. Яны звярнуліся до Христа з надзеяй, паверылі Яму, і па вере іхняй ім сталася. То есть, калі мы жывем, хварэем і грашым, то ўсё гэта адбываецца таму, што наше супрацоўніцтва з Божай ласкай адбываецца не надта эфектыўна.
прасцей кажучы, што мы занадта пакладаемся на сябе. Калі мы грашым, кожны наш грэх гэта такая кветачка на магіле нашага збаўлення, але кожную гэтую кветачку Бог можа зрэзаць так і падараваць нам яе падарунак, як ласка. Нам не трэба рабіць нічога самім, нам трэба прыняць тое, што Бог для нас робіць. І вось мэта нашага жыцця гэта ў сваіх грахах і немачах, у сваёй смяротнасці пазнаць правду пра тое, што мы патрабуем Збавіцеля. Вось чым мацнейшым будзе гэта разуменне адчування патрэбы Збавіцеля, тым бліжэй будзе збаўленне, тым больш Божага дзеяння будзе ў нашым жыцці. Гэта тая правда, якой нам трэба навучыцца і на якую пойдзе ўсё наша жыццё, каб мы хоць некалі да яе прыйшлі. Жадаю сёння нам усім наблізіцца да гэтай правды, прынамсі разумна яе памятаць. Проста разуменне гэтых рэчаў, што я ведаю, што гэта так, яно не робіць цуду, але цуд робіць тады, калі гэтая правда стае такой маніфестацыяй нашай сутнасці, калі мы гэтым настолькі жывем, што яно вызначае наш унутраны парадак. Гэта цяжка сказаць, гэта можна некалі адчуць, нам гэтае такое унутранае разуменне момантамі будзе праходзіць, і зноў да яго трэба вяртацца. Я жадаю, каб гэтае прасвятленне унутранае, каб прыход гэтай правды, што мы патрабуем Збавіцеля, нарэшце у нас запаліўся і разгарэўся з усёй мочай. Слава Ісусу Христу!